Информационная картина дня у репортажах наших корреспондентов у эфира новины Витебской области. У студии Ольга Шмаргун. Вітаю вас. Православная святыня у Витебску пачалася падрыхтоўка пляцоўкі для будаўніцтва Софийского собора. На варте бяспекі готовность асабістага составу до работы на фестывале мастацтваў ацаніў начальник областного управления унутраных спраў. Майстар-классы, творчыя сустрэчы, экскурсии, першую журналистскую змену организовали у лагеры «Дружные ребята». Жанчыны Віцебшчыны за развіццё і шчаслівую сям'ю. Улепілі далі старт проекту з клопатам пра сваё здароўе «Пачні з сябе». Абласная канферэнцыя Беларускага саюза жанчын аб'яднала прадстаўніц усіх раёнаў паўночнага рэгіёна. Яны наведалі сацыяльныя, адукацыйныя і аздараўленчыя установы, абмеркавалі псіхалагічныя асаблівасці пражывання сем'ямі крызісных момантаў і паслухалі гісторыю з жыцця паспяховай калегі. З жаночага форуму рэпартаж Інны Падрэцкай. Что такое здоровая и счастливая семья? Адказ на гэта пытанне шукалі прадстаўніцы Беларускага саюза жанчын. Лідараў жаночнага руху Прыдзьвінскага краю аб'яднала абласная канферэнцыя. Спачатку актывісткі арганізацыі даведаліся, як у рэгіёне арганізавана работа з сем'ямі, якія выхоўваюць дзяцей з асаблівасцямі развіцця. Когда мы проводили проект свой, «Мы не рядом, мы вместе», я считаю, что это в принципе может быть девизом любой деятельности. Основная проблема это сейчас именно с родителями, воспитывающими этих детей, которые закрываются сами и тем самым закрывают своих детей от общества. Удзельніцам канферэнцыі расказалі і наглядна паказалі, як праходзіць адаптацыя і рэабілітацыя дарослых і дзяцей з асаблівасцямі развіцця. У гэтым дапамагаюць рэабілітацыйна-працоўныя майстэрні, якія дзейнічаюць на базе аддзялення тэрытарыяльнага цэнтра сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва Лепельскага района. Якасная пастельная бялізна, мыло ручной работы. Наведвальнікі установы вырабляют своими руками. Всего у нас 11 реабилитационно-трудовых мастерских. Планируем к концу месяца открыть 12-ю. Это по пошиву детской одежды. Работа проводится с семьями, воспитывающих детей-инвалидов. С ними работает психолог. Также выезжают специалисты на дом. Прадстаўніцы жаночага руху Віцебшчыны наведалі таксама дзіцячы рэабілітацыйна-аздараўленчы цэнтр, размешчаны ў Лепельскім раёне. Ён быў створаны для аздараўлення дзяцей з рэгіёнаў, якія пацярпелі ад аварыі на Чарнобыльскай АЭС. Сёння тут прымаюць хлопчыкаў і дзяўчынак з усёй Беларусі і нават з іншых краін. Гэта месца для дзіцячага і сямейнага адпачынку. Условия здесь, конечно, для детей государство создало очень достойные. Уровень нашей базы и лечебных процедур очень высокий, и мы уже готовы оказывать такую комплексную услугу, реабилитацию не только детям, но и взрослым, семьям с детьми. И вообще мы позиционируем уже наш санаторий как такой семейный отдых. Роля жанчыны і мужчыны ў сям'і і іх удзел у выхаванні дзяцей. Удзельніцы абласной канферэнцыі ўзнялі многія важныя пытанні. Абмеркавалі, якія ўмовы створаны ў краіне для мацярынства і бацькоўства. Разгледзелі псіхалагічныя асаблівасці пражывання крызісаў. А яшчэ далі старт абласному праекту з клопатам пра сваё здароўе «Пачні з сябе». Сегодня очень актуальная тема женского здоровья, и, наверное, мы должны через наше женское движение показывать и прививать культуру профилактических осмотров, культуру, чтобы начинать с заботы о своем здоровье и о здоровье всех членов семьи. Абласная канферэнцыя сабрала ў Лепелі больш за паўсотні лідараў жаночага руху з усяго паўночнага рэгіёна. Яны імкнуцца, каб сем'і на Віцебшчыны былі здаровымі і шчаслівымі. Інна Падрэцкая, Константин Лебедзеў, навіны Лепельскі раён. У Віцебску пачалася падрыхтоўка пляцоўкі для будаўніцтва Софійскага собора. Праваслаўную святыню ўзвядуць на беразе заходняй Двіны, непадалёк ад моста Блахіна. Зараз тут штодзень працуе спецтэхніка. Будаўніцтва ускладняе рэльеф мясцовасці. На пустэчу неабходна прывезці каля 20 тысяч кубаметраў мінеральнага грунта. У гэтым дапамагае падрадная арганізацыя і прадпрыемствы горада. Затым плануюць перакласці цеплатрасу. Усе папярэднія работы збіраюцца завяршыць да надыходу халадоў. Калі падрыхтоўчыя работы скончаць, пачнуць узводзіць падмурак. Верхні аб'ём храма запраектаваны па выяве і падабенству Полацкага Софійскага собора XI стагоддзя. Нижний цокольный храм будет монолитным, который будет одеваться потом в гранит, мрамор и будет служить для приемов, для концертных
площадок, которые будут проходить, для выставок. Многофункционального назначения. Он будет являться центром культуры наших славянских народов. С колокольней, он будет семикупольный. Поэтому это будет великое значение и для города, и для республики, и для всего вселенского православия. Это еще подчеркнет ту нашу государственность и независимость. Это тот символ, который свидетельствовал о самостоятельности нашего государства. Дарэчы, на будаўніцтва храма пойдуць толькі ахвяраванні вернікаў і спонсарская дапамога. Увогуле, Сафійскі сабор – гэта сімвал веры і яднання. Праваслаўная святыня стане яшчэ адным месцам прыцягнення гасцей і турыстаў. Кругласутачныя дзяжурствы, мотапатруль і рэгуліроўшчыцы на перакрыжаваннях дарог. Падчас міжнароднага фестывалю мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску праваахоўнікі пяройдуць на ўзмоцнены варыянт нясення службы. Пад асаблівай увагай фестывальныя пляцоўкі. На іх можна будзе патрапіць праз пункты пропуску. Гатоўнасць асабовага саставу да работы на форуме ацаніў начальнік абласнога ўпраўлення ўнутраных спраў Максім Субота. Своеасаблівая рэпетыцыя напярэдадні масавых мерапрыемстваў на галоўнай лакацыі міжнароднага фэсту у летнім амфітэатры. Напярэдадні Славянскага базару ў Віцебску на дапамогу мясцовым міліцыянерам прыедуць калегі з іншых рэгіёнаў нашай краіны. Усё для спакою і камфорту гасцей і жыхароў фестывальнага горада. Сотрудниками органов внутренних дел проведена уже огромная работа. Проведены соответствующая рекогносцировка, расчеты сил и средств. Сегодня мы провели смотр личного состава, смотр техники. Личный состав органов внутренних дел готов для обеспечения охраны общественного порядка и общественной безопасности в рамках проведения фестиваля «Славянский базар». Сил и средств у нас достаточно для того, чтобы в полном объеме обеспечить охрану общественного порядка. Традыцыйная акцыя «За бяспеку разам» – візітная картка праваахоўнікаў падчас міжнароднага форуму мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску. Для гасцей і жыхароў фестывальнага горада арганізуюць паказальныя выступленні, інтэрактыўныя пляцоўкі і святочны канцэрт. Жыхары і госці абласнога цэнтра штогод з нецярпеннем чакаюць васільковы форум. Канцэрты, спектаклі, выставы, вулічнае мастацтва. На некалькі дзён у ліпені горад ператвараецца ў цэнтр музыкі, творчасці і сяброўства. Сёлета пазыўныя Славянскага базару ў Віцебску прагучаць у 34-й раз. Нашы карэспандэнты спыталі ў гараджан, што для іх значыць міжнародны фестываль мастацтваў. Славянский базар реально это праздник. Это концерты, это афиши, это встречи, это театральные подмостки, это спектакли. Настолько все здорово. Празднично, весело. Лето, погулять и отдохнуть. Конечно, я жду Славянский базар. Но в первую очередь хотелось бы увидеть на улице города ту атмосферу, которую он приносит с каждым годом. И, конечно же, Витебск оживает каждый день. И хотелось бы посещать различные мероприятия, не только в самом амфитеатре нашего города, но также и быть в этой атмосфере на улице. Все жители города ждут Славянского базара, потому что это, наверное, самый большой праздник в нашем городе. А что самое необычное, наверное, в этом году детский конкурс в обновленном концертном зале. Обязательно сходить, посмотреть, как выглядит сейчас концертный зал. Мне очень нравится город мастеров, когда приезжают даже с разных стран, люди продают свои изделия, очень интересные. Искусно, мастерски, да, выглядит все. Да іншых тэм. Віцебскія мытнікі ўстанавілі 2 факты заніжэння кошту тавараў, якія перавозчыкі перамяшчалі праз мяжу. Агульная сума недаплат склала больш за 700 000 рублёў. У першым выпадку з Венгрыі везлі музычную тэхніку і матацыкл. Пры праверцы ў пункце пропуску Грыгароўшчына мытнікі высветлілі, што фактычны кошт тавараў у дакументах быў заніжаны ў 18 разоў. Недаплата склала 240 000 рублёў. Во втором случае уже латвийский перевозчик намеревался сэкономить на таможенных платежах более 440 000 рублей. В документах стоимость перемещаемого им груза составляла 100 000 рублей.
Реальная же стоимость спортивного инвентаря, досок для серфинга, гидрокостюмов, тканей и фарфоровой посуды оказалась больше почти в 9 раз. 950 тысяч рублей. Віцебская мытня распачала адміністрацыйныя працэсы. Штраф, які выплацяць перавозчыкі, складзе да 30% ад кошту прадметаў правапарушэння. Забытыя і кінутыя з іржавымі бакамі і спушчанымі коламі. У паўночным рэгіёне актывізавалі работу па ачыстцы вуліцы двароў ад аўтахламу. Сёлета ў службу 115 паступілі 150 паведамленняў наконт надоўга пакінутых старых жалезных коней. Да таго ж, супрацоўнікі камітэта дзяржкантролю Віцебскай вобласці прынялі больш за 4 дзясяткі аналагічных зваротаў грамадзян. Праведзена абследаванне дваровых тэрыторый, устаноўлены уласнікі старых аўтамабіляў, якія не эксплуатуюць свае машыны. Ім нагадалі пра неабходнасць убраць, прывесці ў належны стан або утылізаваць аўтахлам. Контрольные мероприятия показали, что несмотря на принимаемые местными органами власти меры, проблема автохлама остается актуальной, хотя ситуация и улучшилась. Отдельные автовладельцы продолжают оставлять неэксплуатируемые средства на придомовых территориях, не принимая меры по их дальнейшему перемещению либо приведению в надлежащее состояние. При этом зачастую такой автохлам является местом распития спиртных напитков, небезопасных игр детей, поджогов. Поэтому жители принимают активное участие в выявлении таких транспортных средств. Благодаря вмешательству Комитета государственного контроля Витебской области эвакуировано 50 транспортных средств. Работа по данному направлению будет продолжена. Не эксплуатируются машины, не используются. Хотелось бы, чтобы убрали, куда-нибудь вывезли на металл. Занимают место для парковки, проезда, мешают людям пройти и машины ставить. Людям тоже надо машины ставить, а лишние машины, которые не используются, стоят без надобности. Камітэт дзяржкантролю Віцебскай вобласці нагадвае уласнікам транспартных сродкаў, якія не эксплуатуюцца, пра адказнасць. Захоўваць аўтахлам у дварах нельга. Мясцовыя выканаўчыя і распарадчыя органы маюць права прымусова перамясціць аўтамабіль на ахоўную стаянку. Да іншых тэм. У Беларусі павялічылася колькасць відаў раслін і жывёл, якім патрабуецца асаблівая ахова. Звыш 500 прадстаўнікоў флоры і фауны папоўняць новую рэдакцыю чырвонай кнігі. Яна выйдзе сёлета. Навукоўцы актуалізавалі зборнік, зыходзячы з 10гадовых назіранняў за дынамікай папуляцый. Некаторыя, напрыклад, мядзведзя, барсука і рысі, павялічыліся. У сувязі з чым іх прыродаахоўны статус панізілі. Ёсць і тыя, якіх выключылі зусім, паколькі знікла неабходнасць у іх спецыяльнай абароне. Яна цяпер асабліва патрэбная чырванакніжным навічкам, колькасць якіх надзвычайна невялікая. В основном, конечно, растения, которые включены, добавлены, вернее, в новую книгу, и животные, они характерны более для южных территорий нашей республики. Добавлено в Красную книгу 7 видов растений, которые подлежат специальной охране. Включены 20 новых видов животных. Из них одно млекопитающее, 2 вида птиц и 17 видов насекомых. Среди насекомых 12 видов бабочек. Ну, из тех видов, которые включены в Красную книгу и возможность обитания на территории Витебской области, это гигантская вечерница, летучая мышь попроще, и, возможно, махноногий сыч. Это маленькая такая сова. Усяго на тэрыторыі Віцебскай вобласці выяўлены 71 від рэдкіх раслін і 45 відаў жывёл. У новую рэдакцыю чырвонай кнігі будуць дададзены карта-схемы іх арэалаў, а таксама тэкставыя апісанні мер аховы. Майстар-класы, творчыя сустрэчы, экскурсіі. Так праходзіць першая журналісцкая змена, якую арганізавалі ў лагеры «Дружныя рабяты». Яна аб'яднала вучняў 8-10 класаў, якія цікавяцца журналістыкай. Арганізатарамі выступілі галоўнае ўпраўленне ідэалагічнай работы па справах моладзі Віцебскага аблвыканкама сумесна з абласным палацам дзяцей і моладзі і газетай «Віцебскія весці». Для школьнікаў падрыхтавалі насычаную праграму, сустрэчы з вопытнымі журналістамі
і вядомымі блогерамі Віцебшчыны. Практычныя заняткі, экскурсіі і майстар-класы. Усё для таго, каб пазнаёміць падлеткаў з прафесіяй і работай СМІ, паказаць будні журналістаў. Это смена первая в Витебской области для юных блогеров, журналистов. Идея родилась как продолжение работы медиалаборатории Витебской области. В течение 2 лет ребята приходят к нам на мастер-классы, встречи с известными журналистами, лидерами мнениями. И ребята иногда говорили, что свободного времени у них гораздо больше на каникулах. Так и возникла идея. Мы выезжаем на разные мероприятия. У нас какие-то встречи с блогерами, с интересными людьми, которые тоже увлекаются этим из Витебской области. И это действительно прям вдохновляет на, наверное, становление вот именно журналистом. Мы увидели то, как работают профессиональные журналисты. Это было очень интересно, и многие ребята хотят связать свою жизнь именно с журналистикой. Журналісцкая змена ў такім фармаце арганізавана ўпершыню. Пры гэтым праект плануюць зрабіць штогадовым, каб як мага больш школьнікаў змаглі адчуць сябе часткай медыяпрасторы. Гэта яшчэ і прафарыентацыя. Для многіх удзельнікаў такі вопыт можа стаць вызначальным пры выбары будучай прафесіі. Долучайтеся до наших суполок у социальных сетках и мессенджерах. Подписывайтесь на YouTube-канал телерадиокомпании «Витебск». Тут можно переглядеть любимые программы, поделиться новинами с сябрами и покинуть свои водгуки. На гэтым выпуск новин завершены. Я з вами развітваюся. Усяго добрага. Убачымся у эфіры. По информации Витебскаблгидромету, в ближайшие сутки по области будзе воблачна з праясненнями, месцамі кароткачасовыя дажджы. Ветер паўночна-заходні 5-10, порывы до 14-18 метров за секунду. Температура паветра ночью плюс 9, плюс 14, днем плюс 18, плюс 23. У Витебску будзе воблачна з праясненнями, кароткачасовы дождь. Ветер паўночна-заходні 5-10, порывы до 14 метров за секунду. Температура паветра ночью плюс 11, плюс 13, днем плюс 19, плюс 21.